Імя гэтага выдатнага пісьменніка, філосафа і прапаведніка было добра вядомае не толькі ў Вялікім Княстве Літоўскім, але і ў краінах Еўропы. Дзякуючы таленту і выдатнаму валоданню як сучаснымі, так і класічнымі мовамі, ягоныя творы заўжды выклікалі да сябе вялікую увагу суайчыннікаў. Неабходна, каб спрэчныя пытанні маглі свабодна абмяркоўваць вучоныя і невукі, настаўнікі і вучні, святары і парафіяне, багатыя і бедныя. Дзе гэтай свабоды няма, там няма свабоды наогул. Гэтыя словы, напэўна, найпаўней раскрывалі сутнасць пісьменніка багаслова Сымона Буднага. Пасля вучобы ў Кракаўскім універсітэце ён вяртаецца ў Вільню, дзе пачынае выкладаць асновы вучэння Кальвіна. З гэтай працы і нараджаецца ягоная першая кніга на старабеларускай мове «Катэхізіс». Яна пабачыла свет 10 чэрвеня 1562 года у нясвіжскай друкарні Мікалая Радзівіла Чорнага, ініцыятарам стварэння якой быў сам Сымон Будны. Катэхізіс Сымона Буднага і кніга пра апраўданне грэшнага чалавека перад Богам былі першымі беларускамоўнымі выданнямі, якія пабачылі свет на сучасным абшары нашай краіны. Безумоўна, Будны быў прадаўжальнікам справы Францішка Скарыны. Ён, бясспрэчна, ведаў і арыентаваўся на дзейнасць Скарыны і ў Празе, і ў Вільні. Як Будны, так і Скарына належалі да тагачаснай еўрапейскай інтэлектуальнай эліты. Як і дзейнасць Скарыны, а дзейнасць Буднага выклікала рэзкую рэакцыю клерыкальных верхоў розных канфесіяў. Катэхізіс — хрысціянскі даведнік, што ўяўляе сабой пытанні і адказы на рэлігійныя тэмы. Прапаведуючы ў Клецку, Сымон Будны выступаў як гуманіст і прыхільнік духоўнага разнявольвання чалавека. Перакананы пратэстант, ён выклікаў нянавісць каталіцкіх святароў. Сымон Будны — вялікі чалавек, адзін з найбольш адукаваных людзей свайго часу не толькі ў Вялікім Княстве Літоўскім, у Рэчы Паспалітай, але ў Еўропе. Шчаслівы чалавек, таму што меў магчымасць свабодна выказваць свае погляды. І ў нас, менавіта ў нашай краіне, у Еўропе бы яго за гэта спалілі. Мы ведаем, што ў нас на яго малявалі карыкатуры езуіты. Яго адзіны партрэт вядомы з карыкатуры, ён такі лысы, паліцца ў пекле. За наступныя 10 гадоў Сымон Будны стварае яшчэ шэраг твораў на рэлігійныя тэмы. Гэта апраўданне грэшнага чалавека перад Богам, аб галоўных артыкулах хрысціянскай веры, аб свецкай уладзе ды і іншае. Пасля расколу рэфармацыйнай плыні ў Вялікім Княстве Літоўскім Сымон Будны схіляецца да арыянства. Па запрашэнні магната Яна Кішкі пісьменнік пераязджае ў мястэчка Лоск, што з'яўляецца цэнтрам новага вучэння ў Вялікім Княстве Літоўскім. Арыянства альбо антытрынітарызм — радыкальнае адгалінаванне пратэстантызму, распрацаванае італьянскімі гуманістамі. Ставіла пад сумнеў дагмат Святой Троіцы і прызнавала толькі чалавечую сутнасць Ісуса Хрыста. Ён таксама быў чалавекам ідэі, чалавекам маралі, чалавекам справядлівым, таму што рабіў так, як лічыў справядлівым. Вот яму не спадабалася памяркоўнасць кальвінізму, і ён стаў арыянінам. адмаўляў боскае паходжанне Хрыста. Гэтага аднаго дастаткова было, каб в Іспаніі яго спалілі на працягу літаральна некалькі тыдняў, асудзілі праз святую інквізіцыю, спалілі на стосе. У нас ён друкаваў кніжкі, мог выступаць свабодна. Менавіта ў лоскай друкарні ў 1574 годзе выходзіць галоўная праца жыцця Сымона Буднага «Пераклад Новага Запавету». Гэта была грандыёзная тэксталагічная праца. Будны выкарыстаў амаль усе даступныя ў той час крыніцы, ад класічных лацінскіх да грэцкіх рукапісаў да працаў славянскіх тэолагаў. І вынік уражваў. У адрозненні ад радзівілаўскай Бібліі, у новым варыянце прысутнічалі прадмовы, заўвагі і каментарыі самога Буднага. У іх ён імкнуўся ўпершыню сусветнай літаратуры паглядзець на Новы Запавет крытычна з пункту гледжання рацыяналізму. На той час гэта былі вельмі радыкальныя погляды. Ці трэба казаць, што розглас пра такі пераклад Святога Пісання разышоўся далёка за межы нашага гаспадарства? А сам Будны за сваё вальнадумства быў адлучаны ад царквы. А ў памяці нашчадкаў Сымон Будны назаўжды застаўся чалавекам, галоўнай каштоўнасцю для якога была свабода. Ідэя настолькі блізкая светаўспрыманню 21 стагоддзя, наколькі непрымальная ў сярэднявеччы. Зямное кола Сымона Буднага завяршылася ў 1593 годзе. Здарылася гэта ў мястэчку Вішнева на Валожыншчыне. Як мы ведаем, помнік Сымону Буднаму ёсць у Нясвіжы. Але мне здаецца, што ягоная памяць павінна быць мемарыялізаваная і ў мястэчку Вішнева, якое прыцягвае ўсё больш і больш турыстаў. І я лічу, што ён павінны ўвайці ў нашу міфалогію больш трывала. Толькі мімаходам яго вучаць у школе, а ён павінны быць там адной з цэнтральных фігураў. Калі сляпы сляпога водзіць, абодва ў яму упадуць. Чуеш, браце, любы мой, упадзе ў яму кожны, хто сляпому вадзіць сябе дазваляе. Дык чаму ж не бяжым ад такіх сляпцоў?